Вітаю вас, дорогие сябры, на телеканале «Беларусь-4 Брест» у Министерства дзяцінства. И сегодня разом с вами мы здзейснім просто неверагодную вандроўку у месцы, дзе чула захоўваюць традыцыі продкаў і берагуць сваю спадчыну. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Надзея. Вітаю вас. Ганна. Прывітанне. И Рыгор. Добрый вечер. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. Ну і традыцыйна давайте прадставімся. Хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я міністр старадаўняй архітэктуры. Я сёння міністр вывучэння беларускай хаты. А я міністр захавання спадчыны малой радзімы. Які у нас сёння цудоўныя міністры. Я упэўнена, што і гутарка будзе насычанай, цікавай і вельмі карыснай. Але, міністры, давайте раскрыем сакрэт, адкуль вы да нас прыехалі, сябры. Вераніка, мы у міністерстве дзяцінства прыехалі з Чарнаўшыц. Чарнаўшыцы знаходзяцца ў Брэсцкім раёне. У Чарнаўшыц ёсць герб і сцяг, зацверджаны прэзідэнтам у 2011 годзе. Чарнаўшыцы вядомы яшчэ з 15 стагоддзя. З сярэдзіны 16 по канец 19 стагоддзя чарнаўшыцы належалі радзівілам. У канцы 16 стагоддзя на сродкі Мікалая Радзівіла сіроткі быў пабудаваны траіцкі касцёл. Гэта сапраўдная архітэктурная пярліна нашага краю. Каталіцкі храм-крэпасць пабудаваны з элементамі готыкі і рэнесанс рысамі абароннага дойлідства. Унесены ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусь. Побач знаходзіцца званіца, якая нагадвае замкавую вежу Нясвіжу. Сябры, а ў 1733 годзе у Чарнаўшыцах з дрэва была пабудавана царква Параскевы Пятніцы. А ў 19 стагоддзі яе перабудавалі, а ў 1987 годзе яна пацярпела ад пажару, але ўсё роўно захавалася да нашых дзён. І мы ганаруемся гэтым помнікам 18 стагоддзя. І таксама я хочу, сябры, адзначыць, што гэтая царква унесена ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей нашай краіны. Дарэчы, я хочу звярнуць увагу нашых гледачоў вось на гэтую прыгажосць. Тут ёсць і касцёл, пра які нам распавядала міністр Ганна. Тут таксама ёсць і царква, пра якую распавядаў міністр Рыгор. Ну і таксама ёсць Чарнаўшыцы, пра які распавядала Надзея. Паважаныя сябры, я вам хочу сказаць, што вы вельмі многа і добра ведаеце пра Чарнаўшыцы. Канешне, гэта ж наш родны край. Я мяркую, што кожны чалавек павінен ведаць гісторыю, традыцыі сваёй краіны, а таксама малой радзімы, дзе ён нарадзіўся і вырас. У нас важным цэнтрам захавання і развіцця культуры з'яўляецца Чарнаўшыцкі дом культуры. Там кожны можа сябе знайсці занятак па душы, і маленькі, і дарослы. Вось мы, напрыклад, у гуртку вывучаем гісторыю і традыцыі Чарнаўшыц да Брэсцкага раёна. Дзякую вам, сябры. Ну а зараз я хочу прадставіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта загадчык Чарнаўшыцкага дома культуры Кінчак Сергей Іванович. Сустракайце, сябры. Вітаю вас, шановныя міністры, паважаныя гледачы, Вераніка. Мы таксама вельмі рады вас вітаць, Сергей Іванович, на пасяджэнні нашага міністэрства дзяцінства. Я вельмі рад, што тэма сённяшняга пасяджэння прысвечана малой радзіме, таксама і культуры. У нас в Чарнаўшыцах есть чым ганарыцца і на што паглядзець. Ці сапраўды дом культуры, ну, напрыклад, у Чарнаўшыцах, з'яўляецца такім пунктам прыцягнення таленавітых дзяцей, дарослых, ну, увогуле ўсіх, хто цікавіцца гісторыяй культуры. Ці слушна гэта? Так, дом культуры зараз гэта жывое месца. У доме культуры працуюць розныя калектывы, ёсць розныя гурткі і аб'яднанні па інтарэсах. І з калектываў такі вядомы, гэта узорная цыркавая студія «Ілюзія», у якой займаюцца дзеткі, 21 чалавек. Яны маюць падзякі міжнароднага, рэспубліканскага, раённага ўзроўню. У доме культуры працуюць такія гурткі для дзяцей, як тэатральны гурток,
дзіцячы гурток юны краязнаўца, таксама гурток для дзяцей асновы праваслаўнай культуры, гурток мастацкі, дзе дзеці могуць маляваць. Дом культуры – гэта не толькі правядзенне розных мерапрыемстваў, а гэта месца, дзе кожны чалавек можа знайсці сябе і ўлажыць частичку свайго сэрца, сваёй душы ў развіццё нашай роднай культуры, нашага роднага краю. Я яшчэ раз хочу звярнуць увагу вось на гэтую прыгажосць, якую прывезлі з сабой удзельнікі нашага пасяджэння. Яна таксама зроблена мастацкімі высілкамі супрацоўнікаў і выхаванцаў Чарнаўчыцкага дома культуры. Якія працуюць у нас у Доме культуры. Сергей Иванович, мы сёння таксама размаўляем пра малую радзіму. А дзе нарадзіліся вы? Дзе правялі сваё дзяцінства? Што вы лічыце сваёй малай радзімай? Нарадзіўся я у Дарагічынскім раёне, вёска Сварын. Калі мне исполнился 1 годзік, я з бацькамі пераехаў у Брэсцкі раён, вёску Амеліна. Можна сказаць, у мяне 2 малыя радзімы. Як гавораць, што дзе радзіўся і прабыў, гэта ёсць твая радзіма, але ж меня іх 2. Вучыўся я ў Брэсцкім раёне, але ж канікулы праводзіў у дзядулі і бабулі там, дзе нарадзіўся, у вёскі Сварын Дарагічынскага раёна. Дарагія тэлегледачы, калі вы таксама хочаце распавесці свае гісторыі пра малую радзіму, калі ласка, дасылайце іх на наш тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства. Можна сказаць, што чалавек вучыцца культуры з самага дзяцінства? І сям'я, і малая радзіма тут маюць асаблівае значэнне? Так, я згодная. Малая радзіма пачынаецца з сям'і, а сям'я пачынаецца з той любві, якая ў ёй ёсць. І такім чынам любіць у сям'і таксама гэта любіць сваю малую радзіму. На вашу думку, чаму беларусы так шанавалі і шануюць такое паняцце, як бацькоўская хата? Бацькоўская хата – гэта цэлы сусвет. Пра бацькоўскую хату пішуць пісьменнікі, яе малююць мастакі, пра яе паэты складаюць розныя вершы. Гэта значыць, што разуменне беларускай культуры немагчыма пазнаць без разумення беларускай хаты, той хаты, у якой мы нарадзіліся, дзе мы жылі, нашы дзяды, бацькі і таксама мы самі. Мы ведаем, што ў Чарнаўчыцкім доме культуры таксама можна пазнаёміцца з гісторыяй беларускай хаты. Так, шаноўныя гледачы, паважаныя міністры, Вераніка, я вас запрашаю у наш Чарнаўчыцкі дом культуры, дзе ёсць цудоўны этнаграфічны куток «Хата мінулая ў сучасным», дзе вы зможаце пазнаёміцца з рознымі экспанатамі, якія ў нас ёсць. Сардэчна запрашаем. Мы знаходзімся ў этнаграфічным кутку «Хата мінулая ў сучасным». Ён быў створены 2 гады таму. Наш куток заняў першае месца сярод іншых этнаграфічных куткоў Брэсцкага раёна. Тут ёсць каля 100 экспанатаў, прывезены з Брэсцкага раёна, а таксама з Брэсцкай вобласці. Тут створаны пратотыпы вясковага быту, калодзеж журавель, фрагмент страхі, печ. Усё гэта створана рукамі работнікаў Дома культуры пад кіраўніцтвам Кімчака Сергея Івановича, а таксама Франчук Тетяны Владимировны. У этнаграфічным кутку часта праходзяць экскурсіі для дзяцей і дарослых. Першае, на што звяртаем увагу падчас экскурсіі, чырвоны кут, ці покуць, як яго называюць у народзе. Нашы продкі былі веруючымі людзьмі, і покуць лічылася галоўным месцам у хаце. У кутку стаяла ікона, якую упрыгожваў рушнік-набожнік. На покуці стаяў стол, які застелены быў прыгожым абрусам. А цэнтральнае месца ў хаце займала печ. Без яе раней
Зусім нельга было абайсціся, таму што яна давала цяпло, на ёй гатавалі ежу, сушылі ягады, грыбы, бялізну, на ёй спалі. Вы бачыце, колькі прылад стаіць каля печы? Чугункі, карыта, маслабойкі, крынкі, ухваты, дзежкі. І яны былі патрэбны кожнай гаспадыні. Гледзячы на нашы экспанаты, можна зрабіць вывад, якія былі нашы продкі. Працавітыя, таленавітыя, клопатлівыя. Амаль усе экспанаты зроблены ўручную. Нашы продкі ткалі палатно, шылі самастойна адзенне і вязалі. Яны вялі падсобную гаспадарку, садзілі збожжа, касілі траву і сушылі сена. Яны карысталіся рознымі прыладамі, малолі муку ў жорнах. У хаце былі сурвэткі, рушнікі і абрусы. Вось такая ў нас беларуская хата. Дзякую вам, паважаныя сябры, за такую проста цудоўную, неверагодную экскурсію, якую вы здзейснілі ў традыцыйную беларускую хату, якая знаходзіцца ў Чарнаўчыцкім доме культуры. Ну а зараз, паважаныя сябры, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Што скажаце, міністры? Культурная спадчына малой радзімы – гэта вялікае багацце, якое мы павінны захоўваць для наступных пакаленняў. Беларуская традыцыйная хата – гэта месца, дзе добра і утульна нават самай вялікай сям'і. Месца, дзе жывуць руплівыя і гасцінныя гаспадары. Вялікае значэнне для захавання спадчыны маюць дамы культуры. Сергей Иванович, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў, ну і калі згодны, вось сюды ставце свой подпіс. Так, Вероніка, я згодны з нашымі міністрамі. Ну, а мы ухваляем, паважаныя сябры, ваше рашэнне пячаткай. Шановныя гледачы, сардэчна запрашаем у нашу цудоўную вёску Чарнаўчыцы, а таксама ў наш Чарнаўчыцкі дом культуры. І на гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы разам з вамі здзейснілі цудоўную вандроўку ў Чарнаўчыцы і даведаліся, што ж такое сапраўдная малая радзіма. А верш мы прачытаем пра апошні месяц лета, каб нам ужо сустракаць осень. І напісаў гэты верш Віктар Гардзей. Год багаты, умалотны, пахне жытам і раллёй. Жнівень белыя палотны, расцілай над зямлёй. У тумане, на балоце пратрубілі журавы, гай стыць у пазалоце, парыжэлі паплавы. Над лесамі, над лугамі праплыве гусіны клін, не змываецца дажджамі чырвань яркая з калін. Пазбіраюць людзі дзбайна, лета шодрыя дары, сціхлі на палях камбайны, загудзелі трактары. За асінкай, за вярбою, восень рыжаю лісою, пахне жытам і раллёю, пахне новаю сяўбой. Сябры, дзякуем вам за гэты цудоўны вечар. Ну а мы ж развітваемся з вамі і сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!